гучалі аптыміст-песіміст. Панель паколькі аналітычная, вось гэтыя катэгорыі, я разумею, што гэта не надта добра ўспрымаецца, песіміст-аптыміст, яны не надта да аналітычнай працы падыходзяць. Я вось дысклеймер у тым, што я хочу вельмі падкрэсліць, што я менавіта з аналітычных пазіцый буду размаўляць, і я сваю бачу ролю у тым, каб даць халодны, даволі трэзвы дыягназ того, дзе мы зараз знаходзімся, і я адасабляю гэта вельмі выразна ад працы палітыкаў, праца, якая падразумявае тое, што адштурхоўваючыся ад гэтай дыягностыкі, трэба знайсці магчымасці, як дзеяць. Я абсалютна мэтанакіравана спрабую пазбавіцца эмацыйнасці і вось такім халодным трэзвым разлікам глядзець на. Ну і да зместу пераходзім. Я вось зачаплюся за першасную фармулёўку пытання з метра, што мы страцілі. На мой погляд, пачну, калі прасцей з горша, магчыма, з песімізму. Страцілі мы магчымасць глядзець на Беларусь як на самастойны сюжэт, дзе добро супраць зла. Што я маю на ўвазе? У 2020 годзе, так, мне падаецца, усе мы ўспрымалі гэта як досыць зразумелую гісторыю, дзе дыктатура супраць дэмакратыі, супраць свабоды. Што змянілася далей, гэта не зусім залежыць ад нас. Мы сталі часткай больш шырокага сцэнарыя, звязанага з уплывам Расіі. І гэта вельмі важна. Так, гэта сёння вызнаецца ў шэрагу прамоваў, але, на мой погляд, не досыць у патрэбнай ступені адрэфлексавана. Давайте прыведу пару прыкладаў, каб было больш зразумела, што я маю на ўвазе. Калі ў 2020 годзе адзін з беларускіх філосафаў, ён прамовіў мне вельмі падабалася такі прынцып: беларускі народ адмяніў геапалітычны дыскурс. Класная фраза, і я сам у адных з тэкстаў 21 года, аўтарам якого быў, вельмі карыстаўся гэтым. І нам тады падавалася, што мы можам адасобіцца ад кантэксту, больш цяжкага кантэксту, і казаць, што гэта насамрэч проста аксамітная рэвалюцыя, якая адбывалася раней. І таксама я вельмі коротко приведу асабісты прыклад. У мяне, это быў кастрычнік 2020 года, мы тады з калегамі праводзілі з рэфарматамі Цэнтральнай і Усходняй Еўропы такія дыялогі. Я размаўляў гэта публічна на Ютубе з Іванам Міклашам, былым міністрам фінансаў Славакіі. І вось я менавіта спрабаваў развіваць гэты тэзіс, што беларуская гісторыя – гэта гісторыя выключна ўнутраная, гэта патрэба і жаданне народу да свабоды і дэмакратыі, што было насамрэч так, на што Іван Міклаш мне казаў у эфіры больш дыпламатычна, што вы недаацэньваеце ролю удзелу і ўплыву Расіі. Пасля эфіру больш шчыра тое, што мне сказаў спадар Міклаш, ён казаў: гэта пэўны інфантылізм. Вы хочаце, і я, кажа, добра разумею, вы хочаце адасобіцца, вам так прасцей, і гэта для ўнутранай гісторыі прасцей, і не заўважаць тыя фактары, якія ёсць вакол. Але, хутчэй за ўсё, вы расчаруеце. І сёння, на жаль, я вымушаны сказаць, што так, спадар Міклаш маўра. Тое, што мы ўсе пабачылі пасля 22 году, тое, што мы сталі лишь толькі часткай больш шырокага сюжэта. І што это азначае на практыцы? Калі мы раней казалі, што змяніць уладу ў Беларусі гэта магчыма унутранымі высілкамі, сёння далёка не факт, што так. Мне самому падаецца, што сцэнарый дэмакратызацыя Беларусі як удар па Расіі гэта класны сцэнарый. Але, на жаль, найбольш рэалістычна выглядае сцэнар стратэгічная параза ці значнае аслабленне Расіі і пасля гэтага змены ў Беларусі. І тая ступень залежнасці, якую мы, на жаль, сёння не мы, краіна, а хто гэта, чаму, мы разумеем, што так, гэта дзеянне рэжыма, але факт сёння ў тым, што Беларусь стала закладніцай Расіі і расійскай палітыкі. І, на жаль, вось такі наўпроставы механізм, што нашых высілкаў дастаткова, каб змяніць сітуацыю, ён сегодня у значнай ступені, верагоднасць таго, што ён спрацуе, не настолькі вялікі. І вось мне падаецца, гэта самае значнае адрозненне ад таго, дзе мы былі у 2020 годзе, і гэта трэба разумець. У якасці стратэгічнай задачы, вось выснова адсюль, я для сябе фармулюю уже неаднаразова гэта паўтара. Мне падаецца, галоўнае, што павінна быць камертонам, ці мы можам выцягнуць Беларусь з сферы ўплыву Расіі. У любым стане,
Але Беларусь па-за сферай ўплыву России ці змяншэнне ступені гэтага ўплыва это сёння галоўная стратэгічная задача. Змяняецца для мяне выснова адсюль, што змяняюцца прыярытэты. Што галоўнае гэта пазбавіцца расійскага ўплыву і аптымальна выйсці з гэтага ўплыву. Мэту канчатковую Светлана Георгиевна сёння агучыла, так мне падаецца, все пагадзяцца з гэтай мэтай, свабодная, дэмакратычная еўрапейская Беларусь, але галоўная стратэгічная задача ў гэтай мэце это зараз, на жаль, больш шырокая гісторыя пазбаўлення ўплыву на Расію. Ну і вельмі нашмат больш коротка пра добрае, што мы набылі. Тут вось у шмат у чым пагаджуся з Сергеем. Сярод калегаў палітолагаў, сацыолагаў папулярны тэзе, што 20-й год гэта, кажуць, і нараджэнне палітычнай нацыі, суб'ектнасці палітычнай нацыі. Мне вось з усіх гэтых прапановаў больш падабаецца паўнагоддзе сталення нацыі, што беларуская палітычная нацыя стала паўнагадовай. І вось гэты здабытак, ён насамрэч нікуды не знікае, і гэта тое, на што мы можам абапірацца. Зноў жа такі, абапіраючыся на сухія лічбы і факты, даследаванне літаральна мінулого году показваюць, што тыя здабыткі, жаданне свабоды, жаданне адказваць за сябе, разуменне сваёй адказнасці за свае будучыню, за сваю краіну, гэта тое, што дамінуе ў палітычным грамадстве. І гэта, безумоўна, вялікі здабытак. Тут вельмі адну хацеў бы заўважыць рэч. Пры гэтым я адзін з тых, хто кажа, што трэба перастаць жыць у 20-м годзе і перайсці ў 25. Што я маю на ўвазе? Ні ў якім разе не тое, што трэба адмовіцца ад спадчыны 20-го года. Якраз такі наадварот. Спадчына 20-го года гэта найвялікшы сімвол, гэта вельмі важнае гістарычнае значэнне. І я якраз такі казаў бы аб тым, што яго трэба капіталізаваць, стварыць яго міф-сімвол. І гэты міф-сімвол, ён не меншы, чым 25 сакавіка 1918 года. Мы павінны разумець, што вось гэта за чвэрць 21-го стагоддзя, тое, што было ў 20-м годзе, гэта адно з найвялікшых дасягненняў беларускага грамадства. Нацыя пасталела, але трэба рухацца далей. Успаміны маладосці ніколі не забудуцца. Успаміны маладосці і вось гэта вера ва ўсё светлае, яна заўжды будзе заставацца. Але трэба рухацца далей і сыходзіць магчыма ад тых трошкі інфантыльных адчуваннях маладосці, якія былі ў 20-м годзе, і больш рэалістычна глядзець на сітуацыю, якая, на жаль, сёння горш выглядае ў 25-м годзе. Ну і самае апошняе, яшчэ са здабыткаў літаральна два сказы, што мне падаецца вельмі важным, што гэта ўжо адзначалася шмат. Інстытуцыялізацыя, якая адбылася ў палітычным сектары беларускіх дэмакратычных сіл, гэта насамрэч вельмі вялікі здабытак. Гэта трэба ацэньваць, і калі мы паглядзім на папярэднія 15-20 гадоў, тое, што адбывалася сёння, гэта прынцыпова іншы ўзровень. І гэтым трэба ганарыцца, гэта трэба падкрэсліваць. І вось далейшая інстытуцыялізацыя беларускага жыцця, гэта, мне падаецца, таксама важная задача, якая павінна стаяць на парадку. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Як кажуць у сацыяльных сетках, Зміцер выдаў базу.